Калі цень старажытнага зла пачала сцякацца над палескім лесам, народ узгадаў сваю наймацнейшую зброю – мудрасць продкаў, увасобленую у святых арнаментах. Гэта была не проста бітва, а супрацьстаянне свету і цемры, дзе сіла беларускага арнаменту стала галоўным шчытом. Цемра вернецца. Мы павінны захаваць зарэчча. Так пачаўся адлік да страшнай бітвы. За род, за зямлю, за будучыню. Што здарылася? Кароўка, ты ж заўсёды ел. Мара, гэта ўсё, што засталося ад маці. Гэта абярэг для цябе, для зарэчча, рушнік. Гэта не проста тканіна, у ім жыве дух нашых продкаў.